День добрый, с вами Трикстер ТВ, и мы сегодня сустракаемся с вами ў межах нашай перадачы «Горизонт падзей». Гэта такі наш фармат, у якім мы стараемся абмяркоўваць найбольш важныя, найбольш сутнасныя, найбольш цікавыя падзеі ў гэтым свеце, якія дазваляюць нам утрымаць неабходную хуткасць і не зваліцца ў тую чорную дзіру, якая заўсёды пытаецца нас зацянуць. Мы нагадваем вам, што у нас інтэрактыўная перадача, таму вы можете пісаць свае пытанні ці каментары да нашай тэмы, якую мы сёння будзем абмяркоўваць, і мы зможам іх агучыць ў напроставым эфіры. Я, Оксана Шелест, буду весці сённяшнюю перадачу, і сёння мы абмяркоўваем падзею, якая адбудзецца вось ужо напрыканцы гэтага тыдня. Гэта 7-й кангрэс даследчыкаў Беларусі. 7-й кангрэс, які пройдзе ў Варшаве 15-17 верасня, калі верыць сродкам масавай інфармацыі, збярэ каля 600 даследчыкаў з розных краінаў, з розных дысцыплінарных накірункаў. То бок гэта такая вельмі буйная, вельмі значная падзея для Беларусі, і не толькі для беларусаў, а і для ўсіх тых, хто Беларусю цікавіцца. Для сферы сацыяльных гуманітарных навукаў гэта, напэўна, адзіная такая сталая, такая буйная пляцоўка, і таму апошнім часам па тым, што адбываецца на кангрэсе, як пабудаваны кангрэс, хто туды прыязджае, якія тэмы там даследуюцца, мы ўжо прызвычаіліся нават судзіць пра тое, выносіць нейкія меркаванні, ацэнкі пра тое, што наогул адбываецца ў Беларусі і з беларускімі даследаваннямі. Наш сённяшні госць Андрэй Казакевіч, палітолог, дырэктар інстытута «Палітычная сфера», які з'яўляецца адным з галоўных ініцыятараў і сталых арганізатараў кангрэса вось ужо 7-й год запар. Дзень добры, Андрэй. Вельмі рады бачыць вас сёння ў нас, рады, што вы да нас змаглі дайсці, бо я разумею, што падрыхтоўка кангрэса гэта справа такая вельмі цяжкая, і вы, напэўна, ўсе ў гэтым працэсе арганізацыі зараз, і таму мы вельмі ўдзячныя, што вы змаглі знайсці час, каб сёння з намі паразмаўляць. Як заўсёды, калі мы маем справу са сталымі ініцыятывамі, такімі традыцыйнымі, якія некалькі год запар робяцца, то першае пытанне, якое заўсёды цікавіць, гэта тое, што чым адметны гэты кангрэс. Я думаю, што калі ты даваў інтэрв'ю напярэдадні кангрэса, ты гэтае пытанне чуў не адзін раз. Што новага будзе на кангрэсе, што такога адметнага. Зразумела, што першая адметнасць, якая проста навідавоку, гэта змена месца, таму што гэтым годам кангрэс праходзіць у Варшаве, а за 6 год мы так прызвычаіліся да Коўна, абжылі яго ўжо, можна сказаць, нават цяжка ўявіць, як гэта будзе зараз у Варшаве. Але ж я разумею, што ёсць і больш значныя адметнасці. І вось першая, якая мяне менавіта зацікавіла, гэта тое, што раней адкрыццё кангрэса, такія самыя значныя панелі, якія ідуць на пачатку, яны заўсёды складаліся з нейкіх там дакладаў выбітных даследчыкаў.
А зараз кангрэс пачынаецца з дыскусіі, і гэтая дыскусія на тэму рэвалюцыі 17-го года і досведу камунізму для цэнтральна-ўсходняй Еўропы. Таму у мяне такое здвоенае пытанне. Па-першае, чаму гэта дыскусія, а не даклады? А па-другое, чаму менавіта гэта тэма? Бо зразумела, што падзея значная, але ж стагоддзе рэвалюцыі гэта не адзіны значны повод для Беларусі, нават юбілейны повод для Беларусі ў гэтым годзе. Ну, калі казаць пра тое, чаму менавіта рэвалюцыя, то все-таки юбілейны год, 100 год гэтай падзеі. І яна ахоплівае шмат чаго, тым ліку і тыя дыскусіі, які вядуцца ў сучасным беларускім грамадстве. Яна актуальна не толькі з пункту гледжання гісторыі, але і вывучэння сучаснай беларускай палітыкі, грамадства, культуры. Ну і нам падавалося, што гэта тэма неяк мае больш шырокі, больш шырокае разгортванне можа мець, так, чым, напрыклад, тэма скарыны, юбілейны год, вялікая колькасць зноў жа розных мерапрыемстваў. Але пры гэтым все-таки тэматычна тэма, калі не вычарпаная, то там сказана і напісана пра гэта значна больш. Так, яна менш дыскусійная, яна, мне падаецца, больш все-таки прапрацаваная, так, у той час, калі мы кажам пра досвед камунізма, то гэта для Беларусі ці ўсяго рэгіёна. Нягледзячы на тое, што рэфлексія, конечно, была, многія пра гэта пісалі, але все-таки тут усё яшчэ ў стадыі станаўлення, в стадыі асэнсавання, пераасэнсавання, фармавання нейкай такой завершанай візіі, магчыма, завершаная пакуль што не можа быць, таму што гэтыя працэсы яшчэ не скончыліся, яшчэ канкрэтна мы не жывем у я не сказал бы дэкамунізаванай, але ўжо посткамуністычнай краіне, ці постсацыялістычнай. Гэта ўсё яшчэ для нас усіх вельмі важна, гэта тычыцца і рэферэнцый пастаянных, якія там робяць інтэлектуалы, палітыкі, культурныя дзеячы, даследчыкі. Гэта можна бачыць на вуліцах беларускіх гарадоў, гэта можна шмат дзе бачыць, таму гэта тэма нам паказалась проста менш распрацаванай і больш шырокай. І менавіта таму гэта і дыскусія, а не нейкі даклад, каб все-таки прадэманстраваць гэтую праблемнасць і нескончанасць. А хто будзе ўдзельнікамі гэтай дыскусіі? У нас плануецца 3 асноўныя ўдзельнікі, то есть тыя, якія будуць прамаўляць на пачатку. Гэта 2 нямецкіх гісторыкі, Фелікс Акерман і Томас Бон, а таксама вядомы беларускі інтэлектуал Владзімір Мацкевіч ад Беларусі, але гэта толькі пачатак. Пасля гэтага плануецца ўжо ўласна дыскусія з выступам дыскутантаў, якія будуць прадстаўляць Польшу, Беларусь і Літву. То есть, в прынцыпе, мы разглядаем гэта як менавіта рэгіянальную дыскусію з узняццём тэмаў, якія важны не толькі для Беларусі, але і для іншых краін. Вось яшчэ наконт дыскусіі, таксама як проста фармата такога, які ёсць у кангрэсе. Раней у праграме кангрэсу, проста акрамя працы ў межах тэматычных сесій, якая ўсё ж такі займае, напэўна, большую частку і большую увагу прыцягвае, заўсёды было месца для такіх публічных фарматаў, і яны заўсёды былі вельмі разнастайныя. Гэта вось там часцей за ўсё было шмат дыскусіяў, прэзентацыяў, нейкіх там падыходаў. Гэтым годам я паглядзела праграму, там вось амаль, напэўна, 90% гэтага прастранства яно занято прэзентацыямі кніг. Гэта такая выпадковая некая акалічнасць, і гэта таксама нам нешта кажа, не ведаю, пра стан беларускай прасторы, ці мы кніг сталі так проста многа выпускаць, што ёсць што паказаць? Не, на самой справе кніг заўсёды было шмат. Гэта тут проста, я думаю, што хутчэй афармленне самой праграмы было зроблена такім чынам, што была акцэнтацыя на вялікай колькасці кніжных прэзентацый. Можа, раней гэта проста так падрабязна не выкладалася. Но акрамя прэзентацыі кніг будзе яшчэ 3 ці 4 дыскусіі. То есть у выніку паралельна будзе адбывацца 4 альбо 5 з публічных імпрэзаў. І гэта
приблизно адпавядае таму, што было ў мінулыя гады. То есть это, в принципе, аптымальна з пункту гледжання таго, што тыя, хто цікавіцца гэтымі дыскусіямі, прыходзяць на розныя імпрэзы і могуць выбраць з чагосьці. Таму што калі гэта будзе занадта малая колькасць, тады тэматычна яно адсякае людзей, якія там не цікавяцца, скажем, там вузкімі праблемамі асобнымі. Калі рабіць іх зашмат, тады яны будуць вельмі такія камерныя. І як так практыка склалася 4-5. Сам фармат дыскусійны, ён застаецца? Так, натуральна. Добра, вось у адным з інтэрв'ю ты згадваў пра ролю кангрэсу ў кансалідацыі даследаванняў Беларусі на міжнародным узроўні. Сапраўды, кангрэс як пляцоўка, сустрэчы і розных дысцыплінаў, розных навукоўцы, якія працуюць у розных дысцыплінах і ў розных краінах па адных тых жа тэмах, ён такой вельмі эфектыўны менавіта ў сэнсе пераадолення гэтых межаў паміж краінамі. І, напэўна, гэта адзіная такая пляцоўка, дзе даследчыкі Беларусі з розных краін маюць вось такую магчымасць сустрэцца і абмеркаваць нейкія агульныя тэмы. Але я падумала пра другі падзел, які існуе ў беларускай навукі. Гэта беларускай навукі, акадэмічнай супольнасці, даследаванняў. Гэта такі падзел паміж афіцыйнай і неафіцыйнай навукай, то бок дзяржаўнай і незалежнай, як гэта часцей за ўсё называецца. І ў мяне вось якое пытанне. Ужо сёмы кангрэс адбываецца, то бок гэта ўжо 7-й год працы. І мне падаецца, што там ёсць нейкая дынаміка, але мне цяжка сказаць, вось так больш аб'ектыўна, тым больш там грунтоўна. Ці спасобствуе, ці спрыяе кангрэс вось пераадоленню гэтага падзела паміж тымі, хто там працуе ў дзяржустановах і займаецца даследаваннямі ў адной частцы нашай навуцы, і тымі, хто там па-за гэтымі межамі таксама ладзіць даследчую акадэмічную працу. Так, таму што традыцыйна ў кангрэсе прымалі ўдзел як прадстаўнікі незалежных цэнтраў, фабрык думак і іншых даследчых інстытуцый, так і прадстаўнікі дзяржаўных універсітэтаў. Таму, відавочна, такая камунікацыя яна адбывалася. Хаця, трэба разумець, што ў розных дысцыплінах такая свая дынаміка была розная, тому што адна справа, калі мы кажам пра лінгвістыку, якая ў незалежных інстытуцыях практычна не існуе, ёсць толькі асобныя людзі, там, можа быць, эксперты. Іншая сітуацыя, калі мы кажам пра міжнародныя стасункі, дзе, можа быць, нават недзяржаўныя былі больш актыўныя, больш цікавыя, чым дзяржаўныя, хаця, канешне, гэты тэзіс з'яўляецца спрэчным. І так, я думаю, што кангрэс для многіх быў менавіта такім месцам сустрэчы. Хаця, трэба сказаць, што апошнія гады і дзяржаўныя акадэмічныя установы становяцца больш адкрытымі, і нарэшце яны пачалі запрашаць прадстаўнікоў альтэрнатыўных цэнтраў, і гэта можна ўжо больш бачыць. Я маю на ўвазе і гісторыю, я маю на ўвазе і меншай ступені, конечно, даследавання палітыкі, і іншых там тэмаў, то есть такія працэсы адбываюцца. І мне падаецца, што гэта все-таки добра, што такая камунікацыя адбываецца, і ў будучыні, я думаю, што такая супраца, яна будзе больш шчыльнай, хутчэй вымушанай, тому што рэсурсаў на даследаванне становіцца ўсё менш і менш, і трэба неяк прыдумаць нейкія такія фарматы. Я ўвогуле вельмі скептычна гляджу на перспектыву, стратэгічна, скажем, магчымасць існавання акадэмічных даследаванняў па-за межамі такого традыцыйнага акадэмічнага поля. Все-таки тое, што склалася ў Беларусі, такой сектор, сегмент даследаванняў недзяржаўных, ён свайго піку дасягнуў, напэўна, недзе ў 2000-х годах. І паступова іх колькасць скарачалася такіх практык, такіх даследаванняў. І падаецца, все-таки, можа і на жаль, але такая тэндэнцыя будзе ўзмацняцца. І я в основном гэта звязваю са структурай фінансавання.
Просто все-таки знаходзіць грошы канкрэтна на даследаванне, асабліва на акадэмічнае даследаванне, становіцца ўсё цяжэй, і гэта ўсё больш і больш завязана на універсітэты, то есть на такія вялікія карпорацыі, якія маюць устойлівасць, якія маюць людзей, якія і так там знаходзяцца, вот, скажем, там выкладаюць у штаце і гэтак далей. На гэтым рынку малыя структуры, невялікія цэнтры, яны все, да, яны не конкурентназдольныя, альбо яны мусяць уступаць у коаліцыі з вялікімі. Это не абавязкова могуць быць беларускія універсітэты, это, конечно, могуць быць і замежныя універсітэты, і гэта таксама адбываецца. Мы ведаем такія прыклады, ну, мы і самі, як палітычная сфера, маем досвед такого кшталту праектаў. Ну, але вот гэта вот падштурхова, і мне падаецца, што вот, што гэта вот незалежная сфера, яна будзе скарачацца ў бліжэйшыя гады. Ну, ўсё ж такі вось пра стан на сённяшні момант. Я разумею, што шмат даследчыкаў, хто там працуе ці навучаецца у дзяржаўных установах, яны ездзяць на кангрэс у якасці ўдзельнікаў. А ці ёсць, ну, не ведаю, нейкія там кантакты на, ну, інстытуцыйным узроўні? То бок, ну, паміж арганізатарамі і нейкімі акадэмічнымі ці універсітэцкімі інстытуцыямі Беларусі не проста на ўзроўні прыезду людзей, а, ну, не ведаю, там нейкія дамовы. Ну, дамоў няма, але нефармальны кантакт ёсць, і апошнія гады яны сталі больш актыўнымі, так, то есть я ж ўжо адзначу, што не больш адкрытымі становяцца гэтыя акадэмічныя установы. Ну, зноў жа, я не магу сказаць, што я дакладна ведаю, чаму гэта адбываецца, да? Чаму? Ці то таму, што дазволена ім зараз гэта рабіць. Чалавечы фактар, калі не чалавечы, магчыма, фактар. Можа, таму, што проста сапраўды рэсурсаў у гэтай сферы становіцца ўсё менш, і яны таксама шукаюць нейкую. Ну, так, то есть такая мусіць быць нейкая кааперацыя, мусіць быць нейкая інавацыя. Трэба шукаць все-таки выхады там на замежныя нейкія, ну, каналы там, так, ці праекты уключэння. Вось, ну, не так. Хаця, канешне, гэта ўсё не проста. Ну, вось я проста паглядзела пад гэтае ж пытанне, ну, тую секцыю, якая мяне больш цікавіла, пра сацыяльныя навукі, і знайшла там, ну, вось дзве панелі розныя. І яны проста вось зусім розныя па ўдзельніках, бо першая амаль вось на 100% уключае ў сабе Акадэмію навук і БГУ, а другая ЕГУ. І гэта розніца, якая, ну, вось проста людзі прыехалі на кангрэс з розных установаў, але, ну, вось апять сабраліся ў нейкія свае кубкі. Ну, і тэмы для абмеркавання яны, конечно, настолькі розныя, то бок вось знайсці паразуменне паміж, ну, вось двумя нават універсітэтамі, якія там, напэўна, на ўзроўні якасці даследавання акадэмічныя нормы могуць зайсціся, але ж тэматызмы настолькі розныя, што вось, ну, нават незразумела, як гэтую кааперацыю пастроіць. Гэта ж не кепска, што людзі могуць там збірацца па розным тэмам, і такая нейкая, скажем, ну, карпаратыўнасць, яна прысутнічае ўсюды, так, у любым акадэмічнай супольнасці, не толькі Беларусі. Вось. І я не кажу, што гэтага няма і што гэтага не будзе, да? Вот нейкія такія перагародкі, якія падзяляюць акадэмічную супольнасць. Я проста бачу, што гэтага становіцца менш. То есть, в прынцыпе, матывацыя і зацікаўленасць з абодвух бакоў у супрацы, яна проста большая, да? Па розных прычынах. Некаторыя зараз выклаў, некаторыя не выклаў, а пра некаторыя, магчыма, не ведаю яшчэ, так? Таму што гэта все вот толькі становіцца, і гэта, конечно, не ёсць простым феноменам. Ну, але я просто, ну, пэўным чынам бачу такую вот кансалідацыю. Яшчэ адно, ну, такое таксама даволі балючае пытанне, хаця і традыцыйнае, якое звязана з запатрабаванасцю даследавання. Вось, ну, кангрэс гэта ўсё ж такі, у першую чаргу, пляцоўка камунікацыі паміж навукоўцамі, паміж даследчыкамі. Але ўж усялякая веда, яна як бы існуе ў тым ліку і для вонкавага свету. І вось што можна сказаць пра запатрабаванасць, вонкавую запатрабаванасць у Беларусі, не ведаю, там, паліталагічнай, сацыяльнай, вось, гуманітарнай веды, ці ёсць на яе попыт у беларускага грамадства, у суб'ектаў у беларускім грамадстве. Бо час ад часу падаецца, што за межамі Беларусі цікаўнасць да даследавання ў Беларусі значна вышэйшая, чым у самой краіне. Ну, я думаю, не. Цікавасць, натуральна, ёсць, цікавасць вялікая. Тут, я думаю, это праблема таго, што завецца плацежездольным попытам, так? Плацежеспасобны спрос. На Захадзе у нас часам ствараецца ўражанне, што там гэтыя
вынікі даследавання больш запатрабаваны, тому што там людзі гатовы іх набываць. То есть яны гатовы інвеставаць у гэтую сферу, яны гатовыя укладаць туды пэўны фінанс, каб атрымаць нейкія вынікі. Да? Унутры Беларусі проста людзі ці інстытуцыі, яны альбо не маюць ресурсаў, каб укладаць у гэту сферу, альбо іх інвестуюць в нейкія іншыя рэчы, да, якія, знаеце, больш задзённыя, заткнуць дзірку, скажем, з наборам в нейкім універсітэце, да, на маркетинг больш патраціць грошы, каб просто прыцягнуць больш увагі ці больш студэнтаў, калі мы кажам пра універсітэт. Таму так адбываецца. Таму што все-таки, калі мы кажам пра акадэмічную навуку, гэта не танная рэч у кожнай краіне, гэта не танная. І, конечно, яна патрабуе інвестыцый, якіх вельмі часта не хапае. Усё справа ў грошах, усё справа ў ресурсах, і менавіта фінансавых, а не інтэлектуальных ці яшчэ нейкіх. Я думаю, что все-таки, калі мы кажам пра доўгатэрміновую перспектыву, скажем, 20 год, скажем, апошніх, да, то менавіта так. Можа, просто нельга гэта зводзіць да грошаў у вузкім значэнні, да, гэтага слова, але я кажу пра інфраструктуру. То есть для таго, каб развіваліся даследаванні, мусіць быць інфраструктура. Што на сябе ўключае? Да? То есть это нейкія інстытуцыі, адукацыйныя альбо даследчыя. Это пэўная колькасць людзей, якія там працуюць пастаянна на прафесійнай аснове. Так? Плюс гэтыя працоўныя месцы мусяць быць нейкім чынам стымуляваць, матываваць людзей удзельнічаць у гэтай даследчай дзейнасці. То есть это альбо вялікі сацыяльны нейкі прэстыж, альбо фінансы. То есть мы так ці інакш пачынаем упірацца ў гэтай рэчы. І яшчэ што вельмі важна, да? То есть гэта фінансаванне ці гэта інфраструктура мусіць быць устойлівай. Толькі ў такім выпадку яна можа на запасе дастатковыя кампетэнцыі, нейкую памяць сваю мець, кадры там, да, і гэтак далей. Таму што калі мы глядзім на развіццё, асабліва, скажем, паліталагічнай навукі, не толькі акадэмічныя, але і think tanks, то можна бачыць, што развіваецца хвалепадобна. То есть было некалькі крызісаў, якія фактычна цалкам знішчалі гэты сектор. Так? Скажем, найбольш характэрна это сярэдзіна 2000-х гадоў. Калі пачатак 90-х мы маем некалькі дзесяткаў, скажем, аналітычных цэнтраў. Не будзем казаць пра іх якасць, да? Але іх там было некалькі дзесяткаў. То праз гэту гарлавіну сярэдзіны 2000-х прайшло можа 2-3 сацыялагічныя прычыны. Вось, дарэчы, у мяне наступнае пытанне будзе, яно немножко ў гэтую плынь пра хуткасць і пра тое, што акадэмічныя даследаванні, наогул гэтая сфера, гэта такая сфера вельмі грунтоўная і ў гэтым сэнсе вельмі павольная. То бок навуковыя даследаванні, добрыя, якасныя даследаванні, гэта тое, што патрабуе шмат рэсурсаў, інфраструктуру, шмат часу, праверку і ўсё гэта. У наш паскораны час, вось гэтую эпоху, калі прэм'еры ўстарываюць яшчэ да таго, як яны выходзяць на экран. Ці наогул мы маем перспектывы захаваць гэта ўсё тое, што жыве нейкім зусім іншым тэмпам. Гэта вся інавацыйная плынь зараз, стартапаўская мода на стартапы і на хуткасць і на паскарэнне усіх працэсаў, ці яна не разрушыць ушчэнт усе нашыя акадэмічныя сферы і нашай інфраструктуры, якія мы так якасна будуем. Ці ў Беларусі? Мне падаецца, што гэта глобальны працэс, як бы ў Беларусі. У глобальным кантэксце я не хвалююся за ўсё за гэта, таму што вся эта шуміха са стартапамі, скарачэннямі і гэтак далей, гэта ўсё ж такі на 80-90% гэта шуміха. Просто паглядзець, на чым будуюцца гэтыя тэхналогіі. Практычна ўсё было прыдумана калі не ў 19 стагоддзі, то да 60-х, 70-х гадоў 20-го. Там все матэматычныя апараты, мовы праграмавання, то есть все. Не так шмат інавацый на самой справе. Асабліва, калі мы кажам пра развіццё гуманітарных дысцыплін. Любы падручнік адкрываем пра гісторыю сацыялогіі, все спынілася прыблізна ў 70-е гады, амаль што ўсё. Пасля гэтага прагрэс вельмі невідавочны. Это тычыцца многіх іншых навук. Таму, зараз гэта не ведаю, такая інфармацыйна, папулярна казаць пра это паскарэнне, пра всякае такое развіццё. Але калі мы глядзім у глыбіню, все значна больш складана. Так, конечно, гэта будзе тая сфера, я кажу, такі
нармальным акадэмічным даследаваннем, якую, магчыма, не кожная краіна сябе зможа дазволіць, ці прынамсі дазволіць у шырокім спектры. Але гэта застанецца менавіта таму, што толькі гэта можа гарантаваць высокую якасць адукацыі. Просто над чым, скажем, базуецца прэстыж і высокая якасць адукацыі Гарварда, Оксфорда. То есть толькі на тым, што там тыя выкладчыкі, якія чытаюць па 2-3 лекцыі на тыдзень, яны пастаянна займаюцца даследаваннем, пастаянна ўключаны ў гэтыя все працэсы. І гэта такім чынам працуе. Натуральна, што на перыферыі, і Беларусь, напэўна, скатваецца на гэту перыферыю, калі яшчэ не скацілася. Так, можа быць іншая структура. Мы будзем проста спажываць тое, што будуць вырабляць там, у цэнтры. Не ведаю, дзе будзе Кітай, Злучаныя Штаты. Калі не зможам таксама знайсці нейкае месца. Так, і пра гэта трэба. І зразумець гэтую розніцу паміж модай і паміж тым, што паміж павярхоўным і змястоўным. Так, натуральна все мяняецца. Мяняецца і гэта сфера, І, конечно, там гэта дынаміка, яна таксама там большая зараз. Але все адно, все гэтыя рамкі, яны ў асноўным трываюць. І я не думаю, што Беларусь можа быць паспяховай у гэтай сферы ва ўсіх дысцыплінах гуманітарных, сацыяльных. Напэўна, бок гэта таксама трэба разглядаць нейкую сістэму размеркавання працы, міравую, глобальную зараз разглядаюць, так і з даследаваннямі, так? Пару школаў, хаця зараз уже проста слова школы вельмі састарэлае, но пару, скажем, нейкіх такіх сектараў ці кластэраў, то есть я думаю, яны могуць быць паспяховымі, і гэта будзе поспех, в прынцыпе, для краіны, калі, скажем, тут будуць існаваць такого кшталту. Ці ёсць нейкія ідэі, якія гэта маглі б быць сектары? Я не хацеў бы зараз гэта ўжо будзе занадта, скажем так, звязана з маімі асабістымі практыкамі. Добра, ты мяне з одного боку заспакоіў, з другого боку заінтрыгаваў. Мы будзем зараз сканчваць. Я нагадваю, што мы в эфіры Трыкстар ТВ, у нас перадача «Гарызонт падзей», і зараз напрыканцы такая у нас традыцыйная ёсць бліцапытанка для нашага госця. Наш госць Андрэй Казакевіч, дырэктар Інстытута «Палітычная сфера», у якім я задаю пытанні ўжо такія, немножко больш асабістага характара, адказваць на іх трэба вельмі хутка і не сильно думаючы. Палітычная сфера – адзін з галоўных ініцыятараў Кангрэса і, я б сказала, галоўных рухавікоў яго увесь гэты час. Але скажы шчыра, я разумею, што гэта вельмі пачэсна, але вельмі непроста. Калі б ты ведаў пра гэта ўсё, што ты ведаеш зараз, ці пачынаў бы? Не буду адказваць на гэта пытанне. Зразумела. А другое пытанне – праверка на сціпласць. Я ўжо не памятаю, хто першым назваў Кангрэс галоўнай акадэмічнай падзеяй года, але гэта ўжо такая, распастранёная максіма. Сам ты згодны з такім вызначэннем? Так. Лаканічнасць проста заслужыла увагі. Рэгулярная. З рэгулярных гэта атрымоўваецца сапраўды самая буйная. Самое значное. А для табе асабіста што самае, цяжкае ці самае складанае насамрэч у арганізацыі Кангрэса? З тваіх асабістых якасцяў, асабістых поглядаў. Самае цікавае, самае складанае – гэта, конечно, тэхнічная частка забеспячэння ресурсаў для яго правядзення. Самае няўдзячнае і самае, можна сказаць, брыдкае. І тое, што ніколі не мае шансаў быць зроблена так, щоб все на 100% былі задаволены. Гэта так. А што самае цікавае для цябе, не як для арганізатара, а як для даследчыка на гэтым кангрэсе, які будзе зараз? Тэхнічная праца зацягнула канчаткова. Зацягнула. Я думаю, што плануецца адна панель, прысвечаная Расіі як мяккай сіле. І пра тое, якім чынам прапаганда ўплывае расійская на наш рэгіён, якія гэта нясе нейкія выклікі для нас усіх. Напэўна, для мяне гэта тэматыка будзе найбольш блізкай. Апошняе пытанне. Гэта ўжо 7-ы кангрэс. Ці спрабаваў ты уявіць, альбо памарыць пра тое, якім будзе 10-ы? Лепш, чым
9, 8 і 7. Зрозуміло. Дякую вялікі, Андрэй. З намі быў Андрэй Казакевіч, палітолог, дырэктар Інстытута палітычнай сферы, адзін з арганізатараў 7-га кангрэса даследчыкаў Беларусі, які вось ужо ў 7-й раз адбудзецца напрыканцы гэтага тыдня ў Варшаве. Сачыце за навінамі, я думаю, што будзе шмат цікавага на самом кангрэсе, я думаю, што шмат у СМІ можна будзе знайсці пра гэта звестак. А мы з вамі на сёння прощаемся. Глядзіце «Гарызонт падзей» на Трыкстер ТВ. Наступныя разы мы будзем з вамі спрабаваць сачыць за самымі важнымі, самымі сутнаснымі падзеямі ў нашай краіне і ў свеце. Усяго добрага. Шчасліва.